Тысячы брастаўчан і гасцей выйшлі на цэнтральныя вуліцы горада, каб пачуць сапраўды неверагодную атмасферу карнавала. Святочная калона стартавала ад Кобрынскага моста і рухалася па праспекце Машэрава да вуліцы Леніна. Тут і разгарнулася асноўная частка феерычнага шоу. А распачалося яно з падарункаў. Завод «Белджы» сумесна з афіцыйным дылерам па Брэсцкай вобласці «Белаўтаномія» падрыхтавалі для тысячагадовага горада сюрпрыз. Сярод аўтакалоны «Белджы» адзін з аўтамабіляў — падарунак Брэсту. Мы хотели оставить свой отпечаток, свою память, ну и помочь нашему родному городу, потому что мы здесь живем, работаем, трудимся, и как только как не нам помогать этому городу. Як адзначыў кіраўнік горада Аляксандр Рагачук, новенькі аўтамабіль «Белджы» накіруецца ў цэнтральную гарадскую паліклініку для ўчастковых урачоў. Сацыяльна важны падарунак стаў адной з асаблівасцяў карнавала. Идея родилась давно, потому что такой подарок, как машина, он городу необходим, он найдет свое применение и будет полезным. Завод «Белджи» и дилер «Белавтономия» сердечно поздравляют город Брест, город с героической историей, красивый город, молодых красивых людей с его юбилеем, с тысячелетием. Усяго ў фестывалі ўдзельнічалі больш за 5000 чалавек. Былі задзейнічаны 30 дэкараваных аўтамабіляў. У кожнага з удзельнікаў свая ідэя, свая канцэпцыя і, канешне, свае ўражанні ад карнавалу. Очень атмосферно, очень задорно и весело, очень ярко. Эмоциональный такой день, все готовимся с самого утра, костюмы, все, грим. Эмоции, конечно, переполняют, все безумно круто и все классно, настроение отличное. Брест с тысячелетием! У гэтым годзе было больш замежных удзельнікаў: Польшча, Казахстан, Індыя і не толькі. На жаль, не змог прыехаць чаканы панафрыканскі калектыў з Ганны, але, нягледзячы на гэта, шоу атрымалася насычаным. Я думаю, что в дальнейшем карнавал будет набирать свои обороты. Он отличается от бразильского. У нас своеобразно, у нас своя культура, у нас свой быт. Нам есть что показывать. Хто ведае, мажліва, ў 1001 годзе Брэста карнавал здзівіць яшчэ больш крэатыўнымі ідэямі. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».